Год таму назад, 15 лістапада 2020 году, на сваім YouTube-канале я звяртаўся да папы Францішка, як спыніць вайну ў Беларусі. Бо вядома, што ад жніўня мінулага году рэжым Лукашэнкі вядзе вайну з беларускім народам, а колькасць ахвяраў за апошні год значна павялічылася. Мне неаднойчы прыходзілася таксама адказваць на пытанне, ці адказаў мне папа. На жаль, і сёння можна казаць, што і я, і таксама тыя, хто звяртаўся да папы, не атрымалі дагэтуль адказаў. Перадусім чакаюць адказы ад пантыфіка тыя, хто ў Беларусі сёння церпіць без віны, і церпяць толькі таму, што паверылі ў магчымасць жыць у вернасці каштоўнасцям праўды і справядлівасці. Католікаў і значную частку грамадства непакоіць, што голас касцёла каталіцкага гучыць недастаткова моцна ў той час, калі у Беларусі адбываецца грамадска-палітычны крызіс. Аднак тым больш у святле гэтага ўсяго хачу звярнуць увагу на выказванні некаторых іерархаў касцёла з розных краін Еўропы. Гэтыя словы прагучалі вось не так даўно. І сённяшняе відэа будзе прысвечанае выказванням, якія мы чулі на мінулым тыдні і крыху раней. Так, на днях прагучала заяўленне канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Германіі з нагоду мігранцкага крызісу, які не заканчваецца на беларуска-польскай мяжы. І на афіцыйным сайце Ватыкана у нямецкамоўнай версіі чытаем: «Беларускі рэжым злоўжывае пакутамі людзей. Рэжым Лукашэнкі паказвае бесчалавечны твар». Гэта моцныя словы. І вось іх можам знайсці, як ужо сказаў, на афіцыйным сайце Ватыкана, і кажа іх адказны пры нямецкім епіскапаце за мігрантаў біскуп Стэфан Хессе. Яшчэ да гэтага ж нагадаю словы польскага епіскапату, якія я ўжо цытаваў у мінулым відэа пра мігрантаў, разважаючы пра крызіс, хто ж яны, мігранты ці ўсё ж закладнікі. І вось гэтыя словы таксама варты ўвагі. Большасць мігрантаў ахвяры бязлітасных палітычных дзеянняў і прагнасці кантрабанднай мафіі. Так гаворыць арцыбіскуп Станіслаў Гандэцкі, старшыня канферэнцыі біскупаў Польшчы. А вось старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Еўропы, архібіскуп Вільні Гінтарас Грушас, асуджаючы бесчалавечныя дзеянні рэжыму Лукашэнкі у адносінах да мігрантаў, якіх іерарх і з Вільні і іншыя пачынаюць бачыць як закладнікаў рэжыму, сказаў: «У Беларусі выкарыстоўваюць не толькі мігрантаў. Уласных грамадзян краіны трымаюць у закладніках, а многія нявінныя людзі падвяргаюцца катаванням, пераследам і зняволенню ў турмы». З гэтых заяўленняў іерархаў можна рабіць выснову: касцёл Еўропы праз мігранцкі крызіс пачуў сігнал СОС беларускага народу. І сёння ўжо падкрэсліваецца,
што закладнікамі ў руках рэжыму з'яўляюцца не толькі мігранты, але усе беларусы, 9,5 мільёнаў беларусаў гэта закладнікі. Так бачыць касцёл каталіцкі Еўропы. Для беларускага грамадства, эмацыйны стан якога сёння найлепш параўнальны да перажыванняў расчараваных двух вучняў Хрыста, якія пасля укрыжавання Ісуса уцякалі з Іерусаліма ў Эмаус са словамі «А мы спадзяваліся». Такія адназначныя заяўленні з боку касцёла цяжка пераацаніць. Людзі расчараваныя, людзі дэзарыентаваныя, і яны патрабуюць вось такога яснага голаса касцёла. Асабліва цяпер, калі апроч розных войнаў рэжыму з народам, гэтай вайны мігрантамі на мяжы, і асабліва цяпер, калі вядзецца таксама інфармацыйная вайна. Вось гэтыя адназначныя словы касцёла, яны вельмі запатрабаваныя. Гэты голас касцёла, падобна як сам уваскрослы Хрыстос, мацуе веру ў незнішчальную сілу праўду у сэрцах дэзарыентаваных вучняў. А гэта і ёсць галоўная місія касцёла – падтрымоўваць веру слабых у перамогу добра. Часта чуецца крытыка ў бок мясцовага касцёла ў Беларусі, чаму касцёл іерархіі не падтрымаюць невінаватых людзей, сярод якіх ёсць, між іншым, шмат хрысціянаў, шмат католікаў. Дастаткова хаця б прыгадаць зняволеную Вольгу Залатар, маці 5 дзяцей. І вось паўстае пытанне, чаму касцёл не зробіць такой яснай адозвы. На маю думку, адказ вельмі просты. Сёння ў Беларусі, як ужо было сказана, усе 9,5 мільёнаў людзей гэта закладнікі пачварнай, беззаконнай, тэрарыстычнай дзяржаўнай машыны. Іерархі касцёла таксама закладнікі, як кожны з нас. Конечно, некаторыя будуць задаваць пытанне, закладнікі або здраднікі, бо вядома, дзе ёсць закладнікі, заўсёды непазбежна знаходзіцца месца здраднікам. Але зараз мова не пра гэта. Ведаеце, закладнікі, як зняволеныя канцлагера ў бараку, не могуць гаварыць таго, што можа заяўляць чалавек на волі. Зрэшты, усе, і іерархі, і не іерархі, а нават сілавікі, калі толькі публічна пачнуць гаварыць праўду, у той жа момант стануць ахвярай рэжыму, які, быць можа, самі дагэтуль рупліва падтрымоўвалі, а нават будавалі. У вызваленні закладнікаў неабходнасцю ёсць дапамога звонку. І таму вельмі важна, што сёння з беларускім народам праяўляюць дух братэрства касцёлы Еўропы. Бачыце, і нямецкі касцёл, і польскі касцёл, і літоўскі касцёл. А зрэшты, вось уся канферэнцыя епіскапату Еўропы вуснамі старшыні таксама праяўляе такі дух братэрства. І гэта важна, што праяўляецца гэты дух братэрства, таму што ў гэтым ёсць пэўны знак надзеі, дапамогі для народу беларускага. Думаю, што наш брат, папа Францішак, таксама ў гэтым духу братэрства пачуе голас беларусаў, якія просяць дапамогі, бо мы усе браты. І турысты-мігранты,
але таксама і беларусы, ну, у якіх няма грошей, каб заплаціць тысячы, а то, можа, і больш десятка тысяч даляраў на турыстычныя прыгоды, на што плацілі, напрыклад, мігранты, турысты у Беларусі. Ну, можа, не ўсе беларусы могуць стаць мігрантамі, хоць бы і марылі, быць можа, да? Але тыя, каго сёння катуюць, каго незаконна трымаюць у турмах, ну, яны не могуць мігрантамі стаць, каб вось і пра іх узгадаў папа Францішак. Мы усе браты. І той, хто сёння мігрантам можа быць, але той, хто не мае такога выбару, таксама ёсць братам для усяго чалавецтва. Сябры даслухалі да канца. Пакідайце свае каментары, дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках, падпісвайцеся на канал і пазаставаемся разам на гэтым YouTube-канале, разважаючы пра хрысціянства ў сучасным свеце. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь! З Богам!